Работа по навядзенні парадку на зямлі працягваецца. Так, летась розныя работы праводзіліся прыкладна на 10 тысячах гектараў зямлі. Гэта тэрыторыі, якія раней не выкарыстоўваліся ўвогуле альбо выкарыстоўваліся неэфектыўна. Аб выніках мінулага года і планах на 2019 ішла размова на відэаселектарнай нарадзе ў гомельскім аблвыканкаме. Так, больш за ўсё земляў, якія прыводзілі ў парадак, належаць сельгасарганізацыям в области. Гэта амаль 8,5 тысяч гектараў. На другім месцы тэрыторыі населеных пунктаў далей ідуць землі фермерскіх гаспадарак і іншых суб'ектаў. Дарэчы, летась атрымалася ўцягнуць у сельгасабарот больш як 200 гектараў земляў, якія знаходзяцца побач сельскагаспадарчымі аб'ектамі. Галоўная задача, каб у канчатковым выніку зямля прыносіла карысць. Праделана сур'ёзная работа по перадачы земельных участкаў, по согласаванню іх перадачы лесахозяйственным прадпрыяттям. Ту землю, которую можно вовлечь в сельскохозяйственный оборот, она, конечно, попадает только сельскохозяйственным предприятиям. Земли же в области, которые низкобальные, песчаники, уже по тем или иным причинам заболоченные, передаются лесохозяйственным предприятиям. В любом случае, наша задача и наша цель – это конечный результат, чтобы земельные участки приносили какую-то пользу.